бачыліся з Мільёну? Не, чаму не? І яго там не было ўрэшце. Клара змоўкла. У яе вачах ужо не было таго бляску, які быў раней. Так, я думала тады, працягвала яна, я паднялася на 13 паверх і націснула кнопку званка на дзвярах студыі. Званок гучны. Ён гэта спецыяльна прадугледзеў, каб яго не заглушалі голас і гук піяніны у час рэпетыцыі, але я не магла пачуць яго з калідору. У дзверы таксама гукаізаляваныя. І націснуўшы кнопку некалькі разоў, я не была ўпэўненая, што званок празвінеў, і таму пастукала. Я люблю ўсё даводзіць да канца. А паколькі мне здавалася, што ён у студыі, я яшчэ некалькі разоў пазваніла, потым зняла чаравік і пастукала аб дзверы абцасам. Потым я пайшла ўніз і націснула кнопку званка на дзвярах кватэры. Гэта было сапраўднае глупства з майго боку, бо я ведала, з якой нянавісцю ставіцца да мяне місіс Мільён, але все-таки я гэта зрабіла. Місіс Мільён адчыніла дзверы і сказала, што, на яе думку, Альберт знаходзіцца паверхам вышэй у студыі. Я сказала, што яго там няма. Пасля гэтага яна з трэскам зачыніла дзверы проста перад самым маім носам. Я пайшла дадому, зрабіла сабе коктейль. Дарэчы, трэба прызнаць, у вас добрыя віскі, хоць я ні разу раней не чула такой назвы. Яна ўзняла і патрэсла шклянку, каб памяшаць лёд. Ёсць якія пытанні? Не, гыркнуў Вулф. Ён зірнуў на насценны гадзіннік, а потым абвёў позіркам твары прысутных. Я, безумоўна, паведамлю місіс Мільён, сказаў ён, звяртаючыся да іх, што вы не імкнуліся утойваць факты. А што яшчэ? Пацікавіўся Арнольд. Не ведаю. Паглядзім. Гэта ім не спадабалася. Не думаю, каб хто-небудзь змог вызначыць пытанне, па якім усе шасцёра змаглі б прыйсці да аднадушнай згоды, і ўсё ж Вулф здолеў акрэсліць яго некалькімі словамі. Ім трэба было ведаць канчатковае рашэнне, калі не яго, дык думку, ну, а калі і не яе, дык хоць бы намёк. Адэль Бослі была сама упартасць. Руперт Тлушч выказаў сваё абурэнне віскам, а суддзя Арнольд ледзь стрымліваўся. Вулф па-ранейшаму валодаў сабой, але нарэшце ўстаў і пажадаў ім добрай ночы. Всё скончылася на такой ноце, што, адыходзячы, ніхто з іх не выціснуў сябе ніводнага слова ўдзячнасці за пачастункі. Нават Адэль, эксперт па адносінах з грамадскасцю, ці доктар Ллойд, які фактычна адзін апаражніў бутэльку віскі. Зачыніўшы на ноч парадныя дзверы на засаўку, я вярнуўся ў кабінет. На маё здзіўленне, Вулф усё яшчэ быў на нагах, стоячы каля кніжнай шафы і ўтаропіўшыся ў расстаўленыя на паліцах кнігі. «Не спіцца?» — спытаў я пачціва. «Хачу выпіць яшчэ бутэльку піва», — настойліва запатрабаваў, павярнуўшыся ў мой бок Вулф. «Вы, пэўна, звар'яцелі. І так 5 бутэлек уже выпілі пасля вячэры». Все гэта я гаварыў без асаблівых эмоцый, бо справа была звычайная. Ён сам вызначыў норму ў 5 бутэлек, якія выпіваў паміж вячэрай, і перад тым, як класціся спаць, і звычайна прытрымліваўся гэтай колькасці. Але калі з той ці іншай прычыны быў вельмі не ў гуморы, то лічыў за лепшае зняць з сябе адказнасць, каб такім чынам мець магчымасць спагнаць злосць на мне. Але гэта была ўсяго толькі частка маіх службовых абавязкаў. «Нічога не атрымаецца», — цвёрда сказаў я. «Я палічыў 5. Што за справы такія? Вечар прабавілі, а забойцы ўсё няма?» «Яшчэ чаго», — сказаў сцяўшы вусны Вульф. «Справа не ў тым. Калі б толькі гэта мы маглі б завяршыць усё яшчэ да таго, як ляжам спаць. Справа ў гэтым чортавым рэвальверы з крылам». Ён пільна глянуў у мой бок прыжмуранымі вачыма, быццам падазраючы, што ў мяне таксама ёсць крылы. Я мог бы, вядома, не звярнуць на гэта ўвагі, але не, паўлічваючы той стан, у якім знаходзяцца нашы кліенты, это было б неразумна. Мы павінны гэта высветліць. Іншага выйсця няма. Шкада. Магу чым-небудзь дапамагчы? Можаш. Пазвані містеру Крэймеру і зрабі гэта неадкладна, заўтра ж раніцай. Папрасі яго быць тут в 11 гадзін. Мае бровы палезлі ўгору ад здзіўлення.
Але ж яго цікавяць толькі забойствы. Павінен я паведаміць, што у нас ёсць якраз такая справа і хацелі б з ёю пазнаёміць. Не, скажы, я гарантую, што патурбавацца варта. Вулф зрабіў крок наперад. Арчі. Так, сэр? У мяне быў цяжкі вечар, і я вып'ю яшчэ одну бутэльку. Не, ні ў якім разе. У кабінет зайшоў Фрыц, і мы пачалі наводзіць парадак. Ужо за поўнач, да таго ж вы нам перашкаджаеце, кладзіцеся спаць. Адна не пашкодзіць, прамармытаў Фрыц. Бач ты, памагаты знайшоўся, сказаў я рэзка. Папярэджваю вас абодвух. У мяне ў кішэні рэвальвер. Ну што за людзі ў гэтым доме? На працягу 9 месяцаў містер Креймер, інспектор па справах аб забойствах, мужчына высокага росту, шырокі ў плячах, з валасамі кранутымі сівізной, выглядаў, можна сказаць, малайцом. Улетку ад спёкі яго твар так моцна чырванеў, што інспектор выглядаў крыху гратэскава. Яму было гэта вядома і непрыемна, і выніку з ім цяжэй мець справу ў жніўні, чым у студзені. Калі мне трэба будзе здзейнічаць забойства на Манхэттане, я спадзяюся, што гэта здарыцца зімой. У аўторак апоўдні ён сядзеў у чырвоным скураным крэсле і пазіраў на Вулфа без асаблівай сардэчнасці. Затрымаўшыся ў сувязі з іншай раней дамоўленай сустрэчай, ён не змог прыйсці ў 11 гадзін, калі Вулф звычайна заканчвае візіты да сваіх архідэй у аранжарэях на даху. У Вулфа таксама быў не вельмі радасны выгляд, а я з нецярпеннем чакаў пачатку прадстаўлення. Ды мне цікава было ўбачыць, як будзе выкручвацца Вулф, стараючыся выцягнуць з Креймера інфармацыю пра забойства, не прызнаючыся, аднак, што забойства здарылася, бо Креймера ні ў якім разе нельга было назваць прастаком. «Мне трэба пад'ехаць тут, у адно месца», – прабурчаў Креймер. «У мяне мала часу». Відавочна, гэта была непрыкрытая хлусня. Ён проста не мог пагадзіцца з думкай, што інспектор нью-йоркскага дэпартамента паліцыі мог вось так прыйсці з візітам да прыватнага дэтэктыва па запрашэнні, нават калі гэта быў Ніра Вулф, нават калі я паведаміў, што ў нас ёсць нешта сапраўды цікавае. «Ну, што тут у вас?» – працягваў бурчаць Креймер. «Што-небудзь звязанае з Дыкінсонам? Хто далучыў вас да гэтай справы?» «Не, дзякуй Богу, не гэта. Это датычыцца забойства Альберта Міёна». Я здзіўлена глянуў на Вулфа. Гэта было за межамі майго разумення. Ён адразу ж спусціў сабак, і якраз тады, калі, на маю думку, уся справа была ў тым, каб рабіць выгляд, што ніякіх сабак не магло быць. «Міён?» – перапыніў. Без усялякай цікавасці Креймер. «Это не з маіх. Хутка будзе ваш. Альберт Міён, вядомы оперны спявак. 4 месяцы назад, 19 красавіка, у яго ў студыі на Іст-Энд-авеню смерць ад кулі». «А, – кіўнуў галавой Креймер, – так, прыпамінаю. Але вы крыху выходзіце за межы. Гэта было самагубства, відавочнае і простае». «Не, гэта было наўмыснае забойства». Креймер на некалькі імгненняў спыніў позірк на Вулфе, потым, не спяшаючыся, узяў з кішэні сігару, уважліва агледзеў яе і сунуў у рот. Праз момант выцягнуў яе адтуль. «Я заўсёды ведаў, – заўважыў ён, – што, калі трэба знайсці затлум у галаве, то можна смела разлічваць на вас. Хто сказаў, што гэта забойства? Я прыйшоў да такой высновы». «Ну, тады ўсё ясна». Сарказм Креймера заўсёды быў больш, чым трэба з'едлівы. «А вы паклапаціліся, каб сабраць доказы?» «У мяне іх няма». «Выдатна. Факты проста крычаць, што гэта было забойства». Креймер зноў засунуў сігару ў рот і выбухнуў. «З якога часу вы пачалі гаварыць, чорт ведае, якімі рванымі сказамі? Працягвайце і гаварыце нармальна». «Ну, – сказаў крыху падумаўшы Вулф, – справа крыху складаная. Вы, відаць, незнаёмыя з падрабязнасцямі, паколькі гэта адбылося ўжо даўно і было зарэгістравана як самазабойства.
Я памятаю гэтую справу дастаткова добра. Як вы сказалі, ён быў вядомая асоба, так што працягвайце. Вулф адкінуўся ў крэсле і заплюшчыў вочы. Перапыняйце мяне, калі трэба. Учора вечарам у мяне тут на гутарцы было 6 чалавек. Ён пералічыў прозвішчы і паведаміў, што гэта былі за асобы. 5 з іх прысутнічалі на гутарцы ў студыі Міёна, якая закончылася за 2 гадзіны да таго, як яго знайшлі мёртвым. 6-я асоба, міс Джеймс, грукала ў дзверы студыі ў 15 минут на 7 і не пачула адказу, відаць таму, што Міён быў ужо мёртвы. Я прыйшоў да высновы, што Міён быў забіты толькі на падставе таго, што пачуў ад іх. Я не збіраюся паўтараць усё тое, што яны мне пераказалі, бо для гэтага спатрэбіцца занадта шмат часу. Адразу ж узнікне пытанне наконт акцэнтаў і розных інтэрпрэтацый. Да таго ж вы ўжо іх чулі. Учора ўвечары мяне тут не было, суха сказаў Крэймер. Так, вас тут не было. Замест вас трэба было б сказаць паліцэйскі дэпартамент. Все гэта павінна быць падшыта ў дасье. Іх усіх дапытвалі тады. Калі гэта здарылася, яны расказалі кожны сваю гісторыю. Іх жа яны паведамілі і мне. Вы можаце іх там знайсці. Вы калі-небудзь чулі, каб я быў вымушаны браць свае словы назад? Я быў сведкам выпадкаў, калі мне хацелася запіхнуць іх назад у вашу глотку. Але вы ніколі гэтага не зрабілі. Вось яшчэ 3 словы, якія я не вазьму назад. Міён быў забіты. Я не скажу вам цяпер, як дайшоў да гэтай высновы. Павывучайце вашы дасье. Крэймер стараўся стрымліваць сябе. Мне не трэба вывучаць іх, заявіў ён. За адной дробнай дэталі, якім чынам ён скончыў жыццё. Вы хочаце сказаць, што націснуў на курок ён сам, але зрабіць гэта яго прымусілі? Не. На курок націснуў забойца. О, забойца, відаць, быў непросты. Паспрабуйце дамагчыся, каб ахвяра разявіла рот, запіхнуць туды дула рэвальвера, і каб пры гэтым вас яшчэ не пакусалі. Можа, вы і прозвішча забойцы паведаміце? Я яшчэ не настолькі далёка зайшоў у сваім расследаванні, але непакоіць мяне не ваш контраргумент. Справа гэта вырашальная, тут ёсць нешта іншае. Вулф нахіліўся ўперад і загаварыў вельмі сур'ёзным тонам. Я б, вядома, мог самастойна завяршыць усю справу, перадаць вам дадзеныя пра забойцу і ўсе доказы, а потым лопаць крыламі і радасна кукарэкаць. Але, па-першае, у мяне не столькі амбіцыі, каб выставляць вас дурнямі, бо вы не такія, а па-другое, мне патрэбна ваша дапамога. Я не гатовы пакуль да таго, каб даказаць, што Міёна забілі. Я магу толькі запэўніваць, што гэта было менавіта так, паўтараць, што мне не давядзецца забіраць свае словы назад, таксама, як і вам. Няўжо гэтага недастаткова, каб выклікаць вашу зацікаўленасць? Крэймер перастаў смактаць сігару. Дарэчы, ён так і не запаліў яе. Вядома, так, адказаў ён хмурна. Так, каб яго чорт узяў, я зацікаўлены. Яшчэ адзін першастацейны сатлум галавы. Я вельмі ўсцешны тым, што вы шукаеце маёй дапамогі. Ну, як я магу дапамагчы? Я хачу, каб вы затрымалі 2 чалавек як сведак, паказанні якіх маюць істотнае значэнне. Дапыталі іх і выпусцілі пад заклад. А чаму 2? Чаму не ўсіх 6? Я папярэджваў чытача, яго сарказм быў з'едлівы. Але, працягваў, незважаючы на кпіны Вулф, трэба выканаць адпаведныя ўмовы. Яны не павінны ведаць, што я тут замешаны. Яны нават не павінны ведаць, што я гаварыў з вамі. Арышты трэба здзейсніць сёння папалудні ці ў канцы дня, каб яны засталіся ў зняволенні всю ноч да таго часу, пакуль раніцай вырашыцца пытанне наконт закладу. Сума не павінна быць вялікая, бо сам заклад не мае асаблівага значэння. Допыт павінен быць дастаткова працяглы і суровы, а не такі, каб проста адмахнуцца. І чым меней яны паспяць, а лепш, каб наогул вочы не сплюшчылі, тым лепей. Вядома, для вас такія справы звыклыя. Так, мы ўвесь час гэта робім, сказаў Крэймер ранейшым тонам. Але калі мы просім выпісаць ордэр, пажадана мець дастаткова пераканаўчае абгрунтаванне.
Мы б не хацелі тлумачыць гэта жаданнем аказаць паслугу Ніра Вульфу. Крывіць душой я не хачу. Для гэтых дваіх дастатковае абгрунтаванне ёсць. Яны на самай справе сведкі, паказанні якіх маюць істотнае значэнне. Вы не сказалі іх прозвішчы, хто яны? Мужчына і жанчына, якія знайшлі труп. Містер Фредерік Уйплер, музычны крытык, і місіс Міён, удава. На гэты раз я не здранцвеў ад здзіўлення, але спатрэбіліся дадатковыя намаганні, каб схамянуцца, бо такое здарылася, відаць, упершыню. Колькі разоў я быў сведкам таго, як Вульф заходзіў далёка, а ў некалькіх выпадках занадта далёка, каб вызваліць кліентаў ад арышту. Ён ставіўся да арыштаў як да невыноснай асабістай абразы. Але тут ён практычна прасіў прадстаўнікоў праваахоўных органаў засадзіць Фрэда і Пегі за краты. І гэта пасля таго, як я перадаў у банк выпісаны місіс Міён чэк на 5000. Вось як, сказаў Крэмер. Іх, сэр, пацвердзіў Вульф. Як вы ведаеце, ці можаце даведацца з дасье, ёсць шмат пра што іх спытаць. Містер Уйплер быў у Міёнаў у той дзень на званым абедзе разам з іншымі, а калі госці пайшлі, ён застаўся з місіс Міён. Пра што ішла размова? Што яны рабілі ў другой палове гэтага дня? Дзе яны былі? Чаму містер Уйплер вярнуўся ў кватэру Міёна ў 7 гадзін? Чаму яны з місіс Міён пайшлі наверх у студыю? Чаму, убачыўшы труп, містер Уйплер не паведаміў аб гэтым, што здарылася паліцыі, а спусціўся на першы паверх, каб скласці са слоў швейцара і ліфцёра спіс наведвальнікаў? Незвычайныя паводзіны. Ці меў Міён звычку спаць пасля абеду? Ці спаў ён з адкрытым ротам? Вельмі вам абавязаны, сказаў Крэмер зусім неўдзячна. Проста цуд, як спрытна вы ўмееце задаваць пытанні. Але калі Міён нават і спаў з адкрытым ротам, я сумняваюся, што ён рабіў гэта стоячы. Куля, якая прабіла галаву, трапіла ў столь, наколькі я памятаю. Скажыце цяпер, спытаўся Крэмер, пляснуўшы далонямі па падлакотніках крэсла, хто ваш кліент? Не, з жалем у голасе сказаў Вульф, я не магу гэта адкрыць. Я так і думаў. Сапраўды, вы ніколі не адкрылі ніводнай дробязі. У вас няма доказаў, а калі яны ёсць, дык вы надзейна хаваеце іх у кішэні. Вы прыйшлі да высновы, якая вам падабаецца. Яна дапаможа кліенту, прозвішча якога вы адмаўляецеся паведаміць, але хочаце, каб я праверыў для вас гэтую выснову, арыштаваўшы 2 паважаных грамадзян і ўзяўшы іх у работу. Раней я быў сведкам вашага нахабства, але гэты раз вы паставілі рэкорд. Ну, я ж вам казаў, што буду вымушаны праглынуць свае словы, як і вы, калі вы бы нават праглынулі адну са сваіх архідэй, каб толькі атрымаць ганарар. Вось тут і пачаўся феерверк. Я шмат разоў сядзеў на сваім месцы, слухаючы лаянку паміж гэтымі 2 тыпамі, цешачыся кожнай хвілінай гэтага спектакля, але сённяшняе прадстаўленне рабілася настолькі драматычным, што я быў ужо не вельмі упэўнены наконт уцех. У 12:40 Крэмер быў на нагах, збіраючыся выходзіць. У 12:45 ён зноў сядзеў у чырвоным скураным крэсле, махаючы кулаком і злосна зыркаючы на субяседніка. У 12:45 Вульф сядзеў, адкінуўшыся ў крэсле, заплюшчыўшы вочы і рабіў выгляд, што нічога не чуе. У 12:52 ён стукнуў кулаком аб стол і роўна ўвесь голас. У 13:10 всё скончылася. Крэмер згадзіўся з прапановай Вульфа і пайшоў. Ён выставіў умову спярша азнаёміцца з матэрыяламі па справе і пагутарыць з супрацоўнікамі, але гэта было неістотна, бо арышты трэба было адкласці на больш позні час і здзейсніваць толькі тады, як суддзі пойдуць дадому. Ён пагадзіўся з той умовай, што ахвяры не даведаюцца аб тым, што Вульф прыклаў да гэтай справы руку, таму можна было сказаць, што Крэмер саступіў, але на самай справе ён кіраваўся разумным сэнсам.
Як бы Креймер не стараўся праігнараваць тыя 3 словы Вулфа, якія не павінны былі брацца назад, а з уласнага вопыту ён ведаў, як рызыкоўна ігнараваць гэтага чортава Вулфа. Яны ўсё ж прадугледзелі дастатковыя меры, каб пазбегнуць непрыемных момантаў у выніку перагляду справы аб смерці Міёна. І в тым выпадку размова з парай, якая знайшла труп, уяўляла сабой не менш апраўданы шлях падступіцца да справы, чым які-небудзь іншы. Трэба заўважыць, што Креймер папярхнуўся толькі адным – адмовай Вулфа паведаміць прозвішча кліента. Ідучы з Вулфам у сталовую, дзе нас чакаў абед, я заўважыў, звяртаючыся да яго шырокай спіны. У межах вялікага Нью-Йорка налічваецца ўжо 809 чалавек, якія б хацелі вас атруціць. Цяпер будзе 811. Вы не лічыце, што рана ці позна яны даведаюцца? Вядома, даведаюцца, згадзіўся ён, высоўваючы крэсла, каб сесці за стол, але занадта позна. Да канца дня і ўвечары, як нам было вядома, нічога не здарылася. Назаўтра раніцай, у 10:40, я сядзеў за сваім пісьмовым сталом у канторы, калі зазваніў тэлефон. Я ўзяў трубку і адказаў: «Кантора Ніра Вулфа, каля тэлефона Арчі Гудвін. Я хочу поговорить з містером Вулфом. Яго не будзе да 11 гадзін. Чым магу дапамагчы? Гэта неадкладная справа. З вамі гаворыць Уэплер, Фредерик Уэплер. Я ў тэлефоннай будцы каля аптэкі на 9-й авеню непадалёк ад 20-й вуліцы. Разам са мной місіс Міён. Нас арыштавалі. Божа! З жахам у голасе ўсклікнуў я. За што? Каб дапытаць нас у сувязі са смерцю Міёна. У іх былі ордары на затрыманне сведак, якія могуць даць істотныя паказанні. Яны трымалі нас, і вось толькі што адпусцілі пад заклад. Я запрасіў адваката, каб уладкаваць справу наконт закладу, але не хачу, каб ён ведаў пра тое, што мы раіліся з Вулфам, і цяпер яго няма з намі. Нам трэба сустрэцца з Вулфам». «Ну, зразумела», – пагадзіўся я з запалам. «Гэта абуральна. Зараз жа прыходзьце да нас. Пакуль вы прыедзеце, ён ужо вернецца з аранжэрэй. Хапайце таксі». «Мы не можам. Именно таму я і званю. За намі па пятах ідуць 2 сышчыкі, а нам не хацелася б, каб яны даведаліся пра сустрэчу з Вулфам. Як нам ад іх адвязацца?» Каб не марнаваць часу і сілы, варта было параіць ім ісці і не звяртаць увагі на хвасты, прышпіленыя афіцыяльнай паліцыяй. Але я падумаў, што мне лепш працягваць пачатую гульню. «Крый Бог!» – сказаў я з агідай у голасе. «Гэтыя лягавыя дзейнічаюць мне на нервы. Паслухайце, вы чуеце мяне? Так! Ідзіце да Feder Paper Company, нумар 535, на 17-й вуліцы, на захад ад 5-й авеню. У канторы спытайцеся містера Сола Федера. Скажыце, што ваша прозвішча Монтгомері. Ён праводзіць вас па калідоры, што выходзіць на 18-ю вуліцу. Там, каля тратуара або ў другім радзе, будзе стаяць таксі з насоўкай на дзвярной ручцы. У машыне буду я. Не марнуючы часу, хуценька залазьце ўсярэдзіну. Зразумела? Думаю, што так. Было б добра, каб вы паўтарылі адрес». Я паўтарыў і паравіў ім пачакаць мінут 10, перш чым пайсці па ўказаным адрасе, каб я меў час дабрацца туды. Потым пазваніў Солу Федеру, каб даць адпаведныя ўказанні, знайшоў Вулфа па ўнутраным тэлефоне, каб паведаміць аб тым, што адбываецца, і памчаўся да месца сустрэчы. Мне трэба было папрасіць Уэплера пачакаць 15-20 минут, а не 10, бо я ледь-ледь паспеў на месца сустрэчы на 18-й вуліцы. Маё таксі толькі што спынілася, я высоўваў руку з машыны, каб прывязаць насоўку, калі яны выйшлі на тратуар. Я на всю шырыню адчыніў дзверцы, і Фред літаральна укінуў Пегі ў машыну, а сам нырнуў услед. «Водитель», — сказаў я суровым тоном, — «вы ведаеце, куды ехаць?» І мы рушылі наперад. Калі мы завярнулі на 10-ю авеню, я спытаўся, ці снедалі яны, і атрымаў сцвярджальны, але пазбаўлены ўсякага энтузіязму адказ. Трэба сказаць, што і самі яны выглядалі не надта бадзёра. Тонкі зялёны жакет Пегі, надзеты паверх карычневай сукенкі,
пакамячыўся і быў не вельмі чысты, недагледжаным выглядаў і твар. Валасы Фрэда, здавалася, з месяц не прычэсваліся, а яго трапічнага крою карычневы касцюм можна было б назваць па-рознаму, толькі не ахайным. Яны сядзелі, пабраўшыся за рукі, і амаль штохвілінны Фрэд папарочваўся назад і зазіраў у задняе акно. «Мы адарваліся, не хвалюйцеся», – запэўніў я яго. Я прыберагаў Сола Федара спецыяльна для такіх надзвычайных выпадкаў. Паездка доўжылася ўсяго 5 мінут. Калі я правёў іх у кабінет, Вулф быў ужо там і сядзеў за сталом у сваім вялікім зробленым на заказ крэсле. Ён устаў, каб павітацца з увайшоўшымі, запрасіў іх сесці, спытаўся, ці добра яны паснедалі, і сказаў, што вестка аб арышце непрыемна ўразіла яго. «Тут ёсць адна акалічнасць», – выпаліў, не паспеўшы сесці Фрэд. «Мы прыйшлі да вас на сустрэчу, каб канфідэнцыяльна параіцца, а праз 48 гадзін нас арыштоўваюць. Гэта што, чыстае супадзенне?» Вулф нарэшце зноў зручна уладкаваўся ў крэсле. «Гэта ніяк нам не дапаможа, містер Уіплер», – сказаў ён без усялякай крыўды. «Калі вы думаеце так, а не інакш, дык вам лепей пайсці куды-небудзь і астыць. Вы і місіс Мейон мае кліенты. Намёк на тое, што я здольны дзейнічаць супраць інтарэсаў кліента, занадта дзіцячы, каб яго абмяркоўваць. Што хацела даведацца паліцыя?» Але Фрэда такі адказ не задаволіў. «Вы недвудушны чалавек», – пагадзіўся ён, – «я гэта ведаю. Але як наконт Гудвіна? Ён таксама можа не быць двудушным чалавекам, але мог аказацца неасцярожным у размове з кім-небудзь». «Арчі, гэта так?» – перавёў позірк у мой бок Вулф. «Не, сэр. Але я магу пачакаць з яго прабачэннямі. У іх была цяжкая ноч». Я зірнуў на Фрэда. «Сядайце і супакойцеся. Калі б у мяне быў доўгі язык, я б і тыдня не пратрымаўся б на гэтай рабоце». «Вельмі смешна», – не супакойваўся Фрэд. Ён сеў. «Місіс Мейон згодная са мной, правда, Пегі?» Пегі, якая сядзела ў чырвоным скураным крэсле, глянула ў яго бок, потым перавяла позірк на Вулфа. «Думаю, што я была згодная», – прызналася яна. «Так, я была згодная. Але цяпер, калі я тут бачу вас», – яна абвяла рукою прысутных, – забудзем пра гэта. Нам няма болей да каго ісці. Безумоўна, мы ведаем адвакатаў, але мы не хацелі б расказваць адвакату пра тое, што нам вядома, пра рэвальвер. Вам мы гэта ўжо расказалі. Але цяпер паліцыя пачала нешта падазраваць. Мы на волі, але адпусцілі нас пад заклад, і мы павінны нешта зрабіць.